Лукашенко набыў новы тытул, новую пасаду, пачынае фармавацца культ асобы Лукашэнкі па нейкіх абразцах азіяцкіх краін. Сама цана яго улады, якую ён гвалтам узяў у 2020 годзе, павышаецца. В летопись государственного строительства вписана новая страница. Может, не принято президенту цитировать своих подчиненных, но тем не менее мне запомнилась обычная, может быть даже банальная, но очень точная фраза, сказанная руководителем нашего первого национального канала Иваном Эйсмонтом. Большое видится на расстоянии. Не пытайтесь сегодня оценить свою работу, нашу работу. Давайте немножко подождем, и потом мы оценим начало того большого пути, который мы намерены с вами пройти. Калі казаць пра нейкія вынікі працы ўсебеларускага народнага сходу, то ў сухім рэшце застаецца толькі адно. Лукашенко набыў новы тытул, новую пасаду кіраўніка ўсебеларускага народнага сходу. В основном, наверное, здесь ебатьки, и вы не ищите, что тут кто-то один проголосовал против. Я знаю, кто это. Нет, вы неправильно поняли, это не я, это Качанова. Да. Все астатняе засталося так, як і было, нічога не памянялася, хаця напярэдадні гэтага форуму ў незалежных медыях, у экспертнай супольнасці вылучаліся некія думкі, што ўсебеларускі народны сход цяпер можа стаць некім, не тое, што новым цэнтрам, но ў всякім разе новым інстытутам, на які будзе перацягнута рэальна, а не фармальна частка паўнамоцтву. І нават казалі, што прэзідыум ўсебеларускага народнага сходу можа стаць некім новым палітбюро, якое было ў савецкія часы. А ў рэальнасці высветлілася, што нічога не адбылося. Больш таго, гэтае паседжанне ўсебеларускага народнага сходу было больш імітацыі, чым на папярэдніх сходах. Скажам, калі раней гэтыя сходы цягнуліся 2 дні, былі шмат прадстаўлена выступаў людзей ад рэгіёнаў, якія нешта гаварылі, зразумела, падтрымку палітыкі Лукашенка, але ва всякім разе гэтая працэдура была большай. Цяпер жа атрымалася, што фактычна працаваў усебеларускі народны сход паўдня адзін дзень і паўдня другі дзень, у цэлым толькі адзін дзень. Склад прэзідыума всебеларускага народнага сходу такі шэры, такі нязначны, што казаць пра яго нейкія ўладныя амбіцыі не выпадае. І намеснік кіраўніка, намеснік старшыні ўсебеларускага сходу Александр Касінец, таксама фігура не з першай абоймы, гэта чалавека, які выцягнулі з некага архіву і прызначылі на гэтую пасаду. Неабходнасць таго, каб Лукашенко заняў пасаду старшыні ўсебеларускага народнага сходу, грунтуецца на тых канстытуцыйных зменах, якія адбыліся і якія зафіксаваны ў новай канстытуцыі 2022 году. Справа ў тым, што паводле гэтай канстытуцыі частка паўнамоцтваў прэзідэнта перацягнута, перанесена на карысць усебеларускага народнага сходу. І таму, каб фармальна захоўваць усе фармальныя паўнамоцтвы, якія дасюль былі ў Лукашэнкі, трэба, каб ён адначасова займаў 2 пасады: пасаду прэзідэнта і пасаду старшыні ўсебеларускага народнага сходу.
Ну і цяпер як бы ўсё стало на свае месцы, все фармальныя паўнамоцтвы, якія былі, так і захаваліся. Ну а Лукашэнку дадалі новую пасаду. То бок ніякімі рэальнымі, не то што паўнамоцтвамі, рэальным уплывам гэты ўсебеларускі народны сход не стане. Для Лукашэнкі гэта некі такі замарожаны інстытут, які, як ён мяркуе, магчыма, можа спрацаваць праз нейкі пэўны час, калі скажам, сам Лукашенко па нейкіх прычынах не зможа выконваць свае функцыі, свае паўнамоцтвы. Паколькі ўсебеларускі народны сход быў задуманы як інструмент транзіта ўлады, а самога транзіта не бачна пакуль, то і як бы сэнс яго пакуль незразумелы, і гэта такі інстытут цяпер будзе знаходзіцца ў замарожаным стане. Калі казаць пра піяраўскае ўражанне, якое можна ацэньваць неяк, то яно не вельмі добрае, таму што да пачатку гэтага паседжання дзяржаўныя медыі, прапаганда спрабавалі з усіх сіл піярыць яго, раздуваць прапагандысцкі пухір. Ну а калі убачылі, што насамрэч адбылося, то тут незразумела, што это такое было. Ці то гэта было палітычнае шоу, ці то гэта была спроба адначасова гэта шоу прадставіць як сур'ёзнае абмеркаванне рэальных праблем. У рэальнасці добра не атрымалася ні тое, ні другое. НАТО, конечно, с подачи Штатов настойчиво декларирует необходимость интенсивной милитаризации Европы. И речь не идет о защите, об отражении какой-то агрессии. Чтобы вы понимали, делается акцент на наращивании именно ударно-наступательного потенциала. Мне прежде всего, чего они хотят для внутренней ситуации в России, Россия применит весь арсенал, которым она обладает. Это будет апокалипсис. На парадак дня былі вынесены пытанні бяспекі. Была прынята канцэпцыя нацыянальнай бяспекі, ваенная дактрына. Сам Лукашенко, сакратар Рады бяспекі, міністр абароны, старшыня КДБ усяляк пужалі людзей некімі пагрозамі звонку, пагрозамі вайны. Ну, магчыма, што і напужалі. Магчыма, што людзі сапраўды спужаліся. І, магчыма, для Лукашэнкі гэта было б некім такім дадатковым сродкам легітымізацыі. Сэнс якой такі, ну вот я прэзідэнт, я гарантую вам, што не будзе вайны. Калі мяне не будзе, ну, магчыма, ўсё. Але тут атрымоўваецца такі пэўны парадокс. Лукашенко шмат разоў казаў, што ў 2020 годзе ён выратаваў краіну ад нейкіх вялізных забурэнняў, ад вайны, што калі прыйшлі апаненты, то абавязкова была б вайна. А цяпер і тады ўзнікае пытанне: выратаваў краіну дзеля чаго? Атрымоўваецца дзеля таго, каб зноў рыхтавацца да вайны. Таму што ўся рыторыка мілітарысцкая і самога Лукашэнкі, і ягоных памочнікаў, і дзяржаўных медыяў скіравана на тое, што трэба рыхтавацца да вайны. Ну так ад чаго ж ты выратаваў краіну ў 2020 годзе, ўзнікае пытанне. Дарэчы, ўжо другі дзень, калі ён ужо быў выбраны старшынём усебеларускага народнага сходу, дэлегаты і выступоўцы звярталіся да яго па-ранейшаму: таварыш прэзідэнт. Другі тытул чамусьці не ўзгадвалі. Толькі адзін самы кемлівы Вадзім Гігін звярнуўся да яго менавіта так, называючы два тытулы, дзве пасады. А чаму астатнія гэтага не рабілі? Ну, мусіць, не атрымалі інструкцыі. А без інструкцыі чыноўнік не ведае, што рабіць. Акрамя таго, каб пужаць людзей пагрозай новай вайны, Лукашенко ў сваім выступе казаў пра падвядзенне вынікаў ягонага 30-гадовага кіравання.
Дарэчы, кажучы, так і не зразумела, што гэта быў за фармат, з якім ён выступаў у пачатку. Ці то было гэта ўступнае слова, ці то гэта было пасланне парламенту і народу, з якім ён выступае кожны год, ці то гэта была проста прамова, прычым розныя медыі дзяржаўныя па-рознаму трактуюць гэта. Вось. Ну, ва всякім разе Лукашенко нахвальваў тыя 30 гадоў, якія ён кіраваў дзяржавай, казаў, у якім стане краіна была прынятая ў сярэдзіне 90-х гадоў, у якім стане цяпер, і, маўляў, велізарныя дасягненні, хаця за гэты час увесь свет таксама развіваўся, і калі, скажам, параўноўваць з тым жа Кітаем за 30 гадоў, то тут абсалютна непараўнальныя вынікі. Але тут цікава тое, што фактычна і сам Лукашенко, і дзяржаўныя медыі кажуць пра тое, што фактычна беларуская дзяржаўнасць пачынаецца не з 90-го году, не з 91-го году, калі былі прыняты дакументы, якія забяспечылі незалежнасць Беларусі, а з 94-го году, калі Лукашенко стаў прэзідэнтам. То бок пачатак 90-х гадоў нібыта ввогуле выкідваецца з беларускай гісторыі, а сапраўдная беларуская гісторыя пачынаецца з 1994 года. Это таксама цікавы сюжэт, бо беларуская гісторыя ўвесь час скарачаецца. У савецкія часы беларуская гісторыя пачыналася з 1917 года. Потым за часамі Лукашэнкі яна скарацілася і фактычна звялася да Вялікай Адчыннай вайны. Ну а цяпер увогуле яшчэ больш скарацілася і ахопвае толькі апошнія 30 гадоў. Живем нормальной повседневной жизнью, самое главное мирной. Не в этом ли настоящее человеческое счастье? Многим невдомек, что за всем этим сложная и напряженная работа, опыт, профессионализм, врожденная интуиция, бессонные ночи нашего лидера Александра Григорьевича. Что было бы, если бы в 2020 году у нашей Беларуси не было Лукашенко? Если бы нашей страной управлял слабый, безвольный руководитель, мы бы потеряли все. Нас, как страну, признали во всем мире. И прежде всего, благодаря нашему национальному лидеру. Александр Григорьевич, вы человек от земли. Молодежь страны поддерживает кандидатуру Александра Григорьевича Лукашенко. Падчас вылучэння яго на пасаду старшыні Усебеларускага народнага сходу быў такі вялізны хваласпеў на ягоны адрас, якога беларусы не чулі апошнія 30 гадоў. Гэта сапраўды такі цікавы сюжэт, гэта пэўны, магчыма, паварот у афіцыйнай прапагандзе, і мы можам сказаць, што, магчыма, пачынае фармавацца культ асобы Лукашэнкі па нейкіх абразцах азіяцкіх краін ці абразцах дыктатур сярэдзіны 20-го стагоддзя. Прычым гэты хваласпеў адбываецца на тле таго, што сам Лукашенко выглядае фізічна не вельмі добра, што колькасць праблем, якія пачынаюць з'яўляцца ў Беларусі менавіта з нагоды таго, што Лукашенко ўдалося атрымаць уладу, то бок цана яго улады, якую ён гвалтам узяў у 2020 годзе, павышаецца. І на гэтым тле выглядае гэта вялізным кантрастам. Што таксама, здаецца, заканамерна, і я тут адразу згадваю перыяд брэжнеўшчыны, калі стары, хворы Брэжнеў, які вельмі дрэнна ўжо гаварыў, але пра яго казалі, што ён выбітны дзяржаўны дзеяч міжнароднага маштабу, а людзі бачылі па тэлевізіі,
что человек реально хворый, не адпавядае сваёй пасадзе. І вот гэты контраст вельмі моцна адбіваўся, негатыўна адбіваўся на іміджы, на ідэалогіі той дзяржавы, якую узначальваў Брежнев. Ну і вось мне падаецца, што тут можна правесці пэўныя аналогіі з сённяшнім часам і з тым, што мы бачылі на ўсебеларускім народным сходзе.